Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні батальён Літвін працаваў адразу на двух напрамках фронту. На Запорожскім працавала выведка і мінамётныя разлікі. На Херсонскім мінамётныя разлікі батальёна працавалі разам з сумежнікамі ЗСУ. Батальён Волат працягвае стаяць на абароне Бахмута. Паспяхова знішчае ворага падраздзяленнямі, якія працуюць з АГС, мінамётаў і ПТРК. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Крыўцова знаходзіцца на іншым накірунку фронту, але не менш гарачым. Увесь тыдзень падраздзяленне праводзіла выведку пазіцыі ворага. Матарызаванае падраздзяленне палка Каліноўскага на мінулым тыдні правяло тэставыя танкавыя стрэльбы, а таксама правяло аперацыю па эвакуацыі з Бахмута пашкоджанай тэхнікі. Страт і параненых на мінулым тыдні ў палку Каліноўскага няма. 9 сакавіка ў Кіеве адбылося ўрачыстае мерапрыемства з нагоды гадавіны фармавання палка Каліноўскага. Сабралася частка асабовага склада палка, якая на гэты момант знаходзіцца на ратацыі. Ваяры атрымалі ўзнагароды ад ГУРМО Украіны, а таксама упершыню за сучасную гісторыю Рада БНР узнагародзіла беларускіх ваяроў медалямі. Гэты год быў вызначным на падзеі, дзякуючы якім ваяры нашага падроздзелу змоглі згуртавацца, і сёння мы можам горда заявіць пра тое, што ёсць ва ўкраіне полк беларусаў, які адстойвае агульныя ідэі свабоды, вольнасці нашых краін. І ў першую чаргу Беларусі, безумоўна, бо галоўная мета кожнага з нас павярнуцца на бацькаўшчыну і мець магчымасць жыць у вольнай краіне з законна абранай уладай. Год вельмі хутка так праскачыў. Бывае, ляжыш, все вспоминаеш, вось як все пачыналася. В прынцыпе, я так і не змяніўся, як быў і застаўся. Адзінае только, што апошнім часам мяне моцна мучыла за ўвесь этот год, это нашы палонныя. Спадзяюся, што вось другі год мы зможам ўжо быць у Беларусі і правесці нейкі, будзем так казаць, парад. Белорусскому войску незалежному тоже треба парады. Не оккупантам же завсёды проводится. Это был сложный год, в который очень много чего изменилось. И самое главное, в плане медицины мы очень сильно выросли. То есть я помню март, когда у нас ничего не было. Я помню, как в теробороне я на жгуты резала покрышки. И вот когда сейчас мы можем менять турникеты, которые там не признаны DC-3 на каты современные 7-го поколения и говорить так, нет, вот это не очень, это, и реально просто выбирать лучше, то ты понимаешь, что мы реально выросли. Плюс сейчас намного больше экипажей, намного больше машин, и то есть, опять же, если я в мае начинала медиком эвакуации без машины, то теперь моя бригада, которую я отправляю на БВ, может выбрать машину в соответствии с местностью, в соответствии с оборудованием, на которой они будут работать. И, как по мне, это чудо, что мы смогли это сделать всего лишь за год. Гэты год показал, на что мы здольныя, як беларусы, як нация. Нас будзе яшчэ больш у наших радах. І чым больш беларусаў прыяднаецца да нас, тым хутчэй мы прыйдзем з перамогай на радзіму. Мы хочам выказаць асабовую падзяку калектыву «Вольны хор», які прыехаў ва ўкраіну дзеля таго, каб у такі важны для нас дзень прывітаць полк Каліноўскага. Белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипят стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стрымать стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стрымать. Усе актуальныя навіны, дэталі і падрабязнасці падзей вы можаце знайсці на нашым афіцыйным сайце і ў сацыяльных сетках палка. Інфармацыя, якая тычыцца дапамогі палку Каліноўскага, таксама знаходзіцца на ўсіх нашых афіцыйных крыніцах. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!